Вас вітае служба інфармацыі і тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Сяніцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Мэта прадухіліць гібель на пажарах. У рэгіёне стартавала прафілактычная акцыя МНС за бяспеку разам. На кантролі міжгорад і прыгарад супрацоўнікі транспартнай інспекцыі ўзмацнілі кантроль за перавозчыкамі. Дзеля развіцця навукі гомельскі аблвыканкам запрашае прыняць удзел у конкурсе маладых вучоных. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Будучыню будаваць маладым. Гэты тэзіс стаў асноўным на пасяджэнні Гомельскага абласнога савета дэпутатаў у Чырвоным беразе, дзе абмеркавалі сацыяльнае развіццё Гомельшчыны. Удзельнікі наведалі музей-сядзібу 19 стагоддзя Козел-Паклеўскіх і адзіныя на тэрыторыі СНД мемарыял і музей дзецям-ахвярам вайны. Падрабязнасці ў Ганны Кустачовай. Фантастычная сядзіба Козел-Паклеўскіх, падобная на замак з дзіцячых сноў, была пабудавана ў 1893 годзе. Яна і стала першай кропкай у праграме пасяджэння. Сядзіба цудоўна захавалася. У цяперашні час можна ўбачыць сядзібны дом, флігель, гаспадарчыя пабудовы і цудоўны парк у англійскім стылі. Вонкавае аблічча упрыгожваюць шатры веж, мансардныя дахі, убудаваныя на галоўным уваходзе фігуры гаргулей, а ўнутраныя залы свайго роду праваднік па гісторыі архітэктурных стыляў у інтэр'еры. Тут спалучаюцца элементы больш за 10 стыляў: гатычны і раманскі, ракако, маньерызм, барокко, класіцызм. Гэта тое, чым можна ганарыцца і перадаваць будучаму пакаленню. Удивительно, что наши владельцы Викентий и Мария Козел-Паклевские сюда приезжали только в летний период на недельку-две отдохнуть от праведных трудов. Здесь 36 комнат. Чем оно притягивает, помимо всего прочего, великолепной лепнины, которая сохранилась свыше где-то на 80, где-то свыше, чем на 90%. Та великолепная лепнина 1893 года. В эту усадьбу сейчас приезжают туристы не только из Республики Беларусь и дальнего, ближнего зарубежья. С удовольствием здесь проводим экскурсии, балы, а также презентации и открытие выставок. У 1 кіламетры ад сядзібы знаходзіцца музей дзецям вайны. Гэты комплекс не аб гвалце, ён аб крадзеным вайной дзяцінстве. У Чырвоным беразе гітлераўцы стварылі зборны назапашвальны пункт для дзяцей ва ўзросце ад 8 до 14 гадоў, якіх сілком адбіралі ў бацькоў. Усяго немцы завезлі ў Германію ў 1990 дзяцей. Невыпадкова для пасяджэння быў абраны Чырвоны бераг. На яго прыкладзе відаць то, як мы захоўваем і паважаем памяць, традыцыі і подзвігі нашых продкаў. Наша святая память должна быть вечной, и мы, конечно, должны воспитывать подрастающее поколение на наших традициях памяти о Великой Отечественной войне и делать все, чтобы такого больше не повторилось. Если мы говорим о развитии историко-культурного наследия, то сейчас мы разрабатываем проект, флигеля, который был не так давно передан на баланс отдела культуры. И я надеюсь, что в ближайшем будущем пригласим наших туристов посмотреть еще расширенный комплекс усадьбы Козел-Паклевских. На пасяджэнні пастаяннай камісіі абласнога савета дэпутатаў па сацыяльным развіцці не раз гучала: моладзь – залаты запас нацыі. У Гомельскай вобласці пражывае больш за 170 тысяч маладых людзей. З іх 25% знаходзяцца ў радах БРСМ. Праца органаў мясцовага кіравання з гэтым грамадскім аб'яднаннем будуецца па 9 асноўных напрамках. Адно з галоўных – грамадзянска-патрыятычнае выхаванне. Па дадзенай тэматыцы праводзяцца ўпадабаныя і зусім новыя акцыі: кветкі перамогі, парад пад акном, личбовая зорка. В текущем году получил развитие такой проект, как «Цифровая звезда», когда наши молодые люди занимаются оцифровкой памятных мест, связанных с Великой Отечественной войной 1941-1945 годов не только в Республике Беларусь, но и по всему миру. За 2025 год оцифровано 178 памятных мест. Таксама яшчэ адзін важны напрамак работы з моладзю – працаўладкаванне. І тут работа не стаіць на месцы. У перыяд летняй кампаніі на Гомельшчыне было створана больш за 556 студэнцкіх атрадаў і працаўладкавана каля 7,5 тысяч маладых людзей. Ганна Кустачова, Владислав Козлов, тэлерадыёкампанія «Гомель». 140-годдзе з дня заснавання азначае адкрытае акцыянернае таварыства «Станка Гомель». Амаль 1,5 стагоддзі таму гэта быў невялікі чыгуналіцейны завод на ўскраіне горада. Сёння гэта буйная вытворчасць, станкі і высокатэхналагічныя цэнтры, якія працуюць на лідараў беларускага машынабудавання і не толькі. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў.
Перадавік цеха мехапрацоўкі Сергей Козлов на завод трапіў яшчэ ў 2004 маладым спецыялістам. Работа спадабалася, таму пасля размеркавання вырашыў тут замацавацца. За 21 год на вытворчасці мужчына асвоіў шэраг высокатэхналагічнага абсталявання і зараз абслугоўвае 4 станкі. Проточка, расточка, фрезерование, сверление. То есть эти станки на данный момент позволяют это сделать. За время работы, сколько есть работы, уже обучил много специалистов, которые продолжают работать. А в своей работе что ценю, что мне нравится делать что-то новое. Постоянно идет какая-то новая деталь. Нет такого, что постоянно одна и та же. Постоянно новая. И вот этим интересно. Зараз на заводе активно ідзе модернизация. У рамках проекта запланирована закупка 52 адзінак абсталявання. Большая частка поставлена на завод и дозволяет істотно павялічыць вытворчыя магутнасці. Это стандартное станкостроительное металлообрабатывающее оборудование для производства деталей. Это круглошлифовальные станки, внутрішлифовальные станки, обрабатывающие центра, ну и другая продукция. На данном этапе вот на эти станки приходят детали с точностью изготовления до нескольких микрон. Высокая ступень аўтаматызацыі і прадукцыйнасці прылад прадпрыемства юбіляра дасягаецца дзякуючы уласнаму лікаваму праграмнаму ўпраўленню. Дасягненнямі станка «Гомель» па праву ганарыцца кіраўніцтва МТЗ-холдынгу, у структуру якога сёння ўваходзіць 15 адкрытых акцыянерных таварыстваў. Завод отмечает знаменательную дату, 140 лет со дня основания, юбилейная. Мы подошли с хорошим результатом и с уверенностью смотрим будущее. Сегодня завод реализует крупный инвестпроект. В следующем году стоит задача его завершить. И это позволит нам увеличить объемы производства и расширить свое присутствие на внешних рынках. У гонар калектыва станкабудаўнічага гіганта ў Гомелі адбыўся святочны канцэрт. Лепшых супрацоўнікаў адзначылі ганаровымі граматамі і падзякамі. Усіх прысутных чакала насычаная праграма з удзелам зорак беларускай эстрады. Алеся Заяц, Ганна Кустачова, Ігор Марышенко, Васіль Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Доступная медицина для усіх і кожнага. У Рэчыцкай цэнтральнай раённай бальніцы рыхтуюць новы корпус з апаратам магнітна-рэзананснай тамаграфіі. Сучаснае абсталяванне будзе абслугоўваць звыш 250 тысяч чалавек з 4 раёнаў – Рэчыцкага, Брагінскага, Хойнікскага і Лоеўскага. На якім этапе работы сёння і калі ўжо першы пацыент пройдзе абследаванне на сучасным апараце, ведаюць нашы карэспандэнты. На тэрыторыі Рэчыцкай бальніцы не сціхаюць гукі будоўлі. Гэта апошнія штрыхі перад адкрыццём новага апарата магнітна-рэзананснай тамаграфіі. Для сучаснага абсталявання падрыхтавалі асобны дом. Прыстройка ў некалькіх метрах ад самога бальнічнага корпуса актыўна рыхтуецца сустрэць апарат. Ежедневно начало рабочего дня и окончание рабочего дня мое начинается на данной стройке. Совместно с подрядчиками, что называется, каждый угол, каждую стену мы совместно вымеряем, согласно проектно-сметной документации. И нет сомнения, что в этом году уже первый пациент, конечно же, вступит на территорию данного объекта и будет проводиться высокотехнологичное обследование. Кабинет МРТ – тое, што чакалі даўно. Дадзены від абследавання мае вялікую дакладнасць, а таксама высокую ступень візуалізацыі. Бліжэйшы апарат такога профілю для рэчычан знаходзіўся толькі ў абласным цэнтры. Зараз медыцына становіцца на крок бліжэй. Очень этот аппарат нам поможет в диагностике заболеваний костно-мышечной системы, в частности суставов, где мы будем также видеть достаточно четко повреждения мышечного аппарата, связочного аппарата. Очень это оборудование нам поможет в диагностике заболеваний органов брюшной полости, малого таза. Сам апарат магнітна-рэзананснай тамаграфіі прыбудзе на пастаяннае месца жыхарства крыху пазней, але спецыялісты ўжо праходзяць навучанне. Урачы-рэнтгенолагі пасцігаюць азы работы на новым абсталяванні і пераймаюць вопыт калег з іншых устаноў. Я ездила на обучение в Гомельскую областную клиническую больницу, где успешно прошла курс именно обучения на месте, на рабочем. С врачами пообщались, очень интересно, много информации было нам предоставлено, в том числе и учебной литературы, и на съемных дисках, и конкретно уже работа с лаборантами, работа на рабочем месте.
Зрабіць медыцыну больш даступнай менавіта на раёнах – адна з прыярытэтных задач. Акрамя рэчыцы, у планах усталяваць кабінет МРТ у Жлобіне. Ад увядзення новых тэхналогій самае важнае – атрымліваць аддачу, якая выражаецца ў павышэнні якасці жыцця беларусаў. Тацяна Пеменёнкова, Ганна Кустачова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі адбыўся экспертны дыялог, прысвечаны абмеркаванню вобраза будучыні Беларусі на перыяд 2026-2030 гадоў. Пляцоўкай для дыскусіі выступіла гомельскае аддзяленне Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. У працы экспертнай пляцоўкі прынялі ўдзел аналітыкі установы, прадстаўнікі сістэмы дзяржаўнага кіравання, а таксама партнёры праекта «Народная пятигодка», палітычныя партыі і грамадскія аб'яднанні. Народная пятилетка – это один из тех проектов, по результатам которого будет моделироваться образ будущего страны. И уже сегодня именно в рамках проекта «Народная пятилетка» поступает значительное количество обращений граждан, касающихся работы местного управления и самоуправления на местах. У цэнтры ўвагі экспертаў былі пытанні камунікацыі дзяржавы і грамадства. Усе прапановы і ключавыя моманты, якія прагучалі, будуць улічаны пры фарміраванні парадку дня 7-га усебеларускага народнага сходу. Больш за 20 кіраўнікоў і намеснікаў кіраўнікоў устаноў аховы здароўя ўсёй вобласці сабраў у Гомелі адзіны дзень вакцынацыі. Прышчэпкі – найбольш эфектыўны і навукова абгрунтаваны метад прафілактыкі вірусных інфекцый, у прыватнасці грыпу і ковіда. У рамках мерапрыемства была арганізавана вакцынацыя супраць грыпу і інфекцыі COVID-19. Сваім удзелам у вакцынацыі медыцынскія кіраўнікі прадэманстравалі асабістую адказнасць і падкрэслілі важнасць прафілактыкі вірусных захворванняў. Для того, чтобы вакцинироваться, необходимо обратиться в поликлинику по месту жительства. Врачи предварительно осмотрят, оформят допуск к вакцинации и выполнят непосредственно вакцинацию. Вакцины в области достаточно. В настоящее время доступно 3 вакцины. Это Гриппол плюс российская, Ваксигрип Тетра и Инфлювак Тетра. Это вакцины иностранного производства. Любое захворванне лепш папярэдзіць, чым лечыць. Вакцынацыю супраць грыпу і COVID-19 можна рабіць у адзін дзень, але толькі ў розныя участкі цела. На Гомельшыне прышчэплены ўжо больш за 35 000 чалавек. Лічбы, за якімі жыцці. У Гомельскай вобласці з пачатку года адбылося больш за 900 пажараў, на якіх загінула 60 чалавек. У мэтах павышэння ўзроўню бяспекі сярод насельніцтва на тэрыторыі рэгіёна праводзіцца традыцыйная рэспубліканская пажарна-прафілактычная акцыя за бяспеку разам. Яна накіраваная на папярэджанне пажараў і гібелі людзей ад іх. Падрабязнасці далей у сюжэце. Сухая статыстыка гучыць як прысуд. Галоўная прычына смяротных заходаў штогод пацвярджаецца ратавальнікамі. Чалавечная бестурботнасць, няведанне або ігнараванне простых правіл бяспекі. Каб перапыніць трывожную тэндэнцыю, у рэгіёне па 2 лістапада праводзіцца традыцыйная рэспубліканская акцыя за бяспеку разам. Конечно, в центре внимания спасателей дома с печным отоплением. Проводится обследование печного отопления на наличие трещин, на наличие притопочного листа. Ну и, конечно, особое внимание уделяется необходимости установки и исправности автономных пожарных извещателей. Да МНС подключаются праваахоўнікі, медыкі, сацыяльныя службы. Агульная мэта – дайсці да кожнага. Акцэнт робіцца на самых уразлівых катэгорыях грамадзян – адзінокіх, пажылых людзях, інвалідах, сем'ях, у якіх дзеці знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным палажэнні. Спецыялісты не толькі правяраюць супрацьпажарны стан жылля, але і праводзяць тлумачальныя гутаркі. В рамках этих посещений выявляем потребность граждан в социальных услугах. Возможно, кому-то нужна помощь социального работника. Мы рассказываем про услуги нашего центра социального обслуживания, социальный пансионат, если кого-то некому досматривать. Устанавливаем пожарные извещатели одиноким пенсионерам по программе бесплатно. Любы жадаючы можа звярнуцца ў органы МНС для бясплатнай праверкі пажарнай бяспекі ў сваім доме. Ратавальнікі даюць дакладныя рэкамендацыі. Правяраць ацяпляльныя прыборы і электраправодку, ніколі не пакідаць дзяцей без нагляду і пераканацца ў спраўнасці аўтаномнага пажарнага апавяшчальніка. Гэты, здавалася бы, маленькі прыбор не раз даказваў сваё ўменне ратаваць жыцці. Это мне? Это вам. Читать буду. Важна памятаць, што бяспека не толькі задача ратавальнікаў, але і асабістая адказнасць кожнага грамадзяніна перад сабой і сваімі блізкімі. Алеся Гурын, Александр Чарнышевич. Тэлерадыёкампанія «Гомель».
На кантролі міжгорад і прыгарад на Гомельшчыне супрацоўнікі транспартнай інспекцыі ўзмацнілі кантроль за перавозчыкамі. Усяго з пачатку года праверана каля 200 аўтобусаў, выяўлена звыш 100 парушэнняў. Да аднаго з рэйдавых мерапрыемстваў долучилася и наша здымачная группа. Скажите, вас водитель предупреждал пристегнуться перед поездкой? Мы же сами пристегиваемся. Сами? В целях безопасности, конечно. Хорошо. Ці прышпілены пасажыры рамянямі бяспекі, ці не перапоўнены салон і як выконвае рэжым працы і адпачынку вадзіцель. На гэта ў асноўным звяртаюць увагу правяраючыя. Паралельна праводзіцца зверка ўсіх неабходных дакументаў для выхаду на маршрут. Да кантролю вадзіцелі па большасці адносяцца спакойна. Разумеюць, што гэта не капрыз, а кошт бяспекі перавозкі і чалавечага жыцця. Права, документы на машину, страховка на пассажиров. Путевочный лист, там где медик, транспортное средство, исправность должно быть все. Как следите за тем, чтобы пассажиры были пристегнуты? Ну, у нас висит табличка, чтобы были все пристегнуты, и проверяю, то есть поворачиваюсь, смотрю, чтобы все были пристегнуты. ДТЗ з маршруткамі, а гэта катэгорыя М2, адбываюцца рэдка, аднак наступствы іх найбольш масавыя і самыя сумныя. Такія рэйды інспекцыя праводзіць штодня, а зараз і ў кругласутачным рэжыме. Асобна правяраецца інфармацыя аб новых перавозчыках, удакладняюцца іх графікі руху. На месцы аглядаецца наяўнасць аварыйных выхадаў, прылад для разбівання шкла і адсутнасць старонніх прадметаў у салоне, якія маглі б перамяшчацца самаадвольна. Транспортная инспекция области сегодня проводит ряд мероприятий, направленных не только на контроль в области автомобильных перевозок пассажиров, но определенно в этой сфере мы усилили контроль и в разы увеличили количество проверок на дорогах и более детально осматриваем каждое транспортное средство. Особое внимание, конечно же, обращается на безопасность в момент самой перевозки. Усяго з пачатку года па вобласці канфіскавана 27 транспартных сродкаў катэгорыі М1 і М2. Асноўныя парушэнні – правоз пасажыраў звыш нормы, адхіленне ад маршруту, а таксама адсутнасць у вадзіцеля неабходных дакументаў. Супрацоўнікі транспартнай інспекцыі нагадваюць, што выток праблемы на месцы. А таму перавозчыкі павінны адказна арганізоўваць працоўны час вадзіцеляў і самастойна кантраляваць іх кваліфікацыю і прафпадрыхтоўку. Алеся Заяц, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Наведвальнікаў Гомельскага парка чакаюць часовыя нязручнасці. З 10 лістапада на тэрыторыі палацава-паркавага ансамбля плануюцца рамонтныя работы, звязаныя з заменай цеплатрасы. Ірына Драбышэўская раскажа падрабязней. Гомельскі парк найбліжэйшыя паўгода чакаюць метамарфозы. Галоўная будоўля года, пешаходны мост праз Сож, набліжаецца да завяршэння і адразу ж пачнецца новы рамонт. Мясцовыя теплосеткі выпрацавалі свой ресурс і падлягаюць замене. Данная теплотрасса была проложена в 1990 году, поэтому уже 35 лет она эксплуатирует. За этот период были значительные повреждения тепловой сети, но также тепловая изоляция выработала свой ресурс. Мы сделаем все для того, чтобы выполнение наших работ позволило не нарушить работу в зимний период дворцово-паркового ансамбля, особенно в преддверии новогодних праздников. Работы будуць выконвацца сіламі прадпрыемства «Гомель-Энерго». Праходзіць яны будуць у 4 этапы з 10 лістапада па красавік. Нарматыўны тэрмін будаўніцтва складае каля 8 месяцаў. Агульная працягласць замены і рэканструкцыі теплосетак каля 1500 метров. С 10 ноября начинает строительство небольшой строительный городок. Будет находиться он ближе, наверное, со стороны Европы, там определено место. Но сами работы пройдут от собора, за собором. И пойдет в первом этапе это часовня-усыпальница, филиал Ветковского музея, административный корпус. И дальше на протяжении всех этих месяцев, которые запланированы, пойдет по центральной части мимо памятника Румянцева и доходит до Дома творчества и юности. Естественно, дворец не прекращает свою работу, потому что будут находиться зоны, где можно будет людям пройти, как и гостям, так и туристам. Какое-то время, возможно, часовня-усыпальница, потому что там меньшая проходная такая возможность, они будут не работать. Но все это будет регулироваться, и мы будем все это сообщать нашим гостям и жителям города.
Але турысты і адпачывальнікі з-за рамонту не павінны пацярпець, запэўнівае адміністрацыя. Вольныя зоны ў парку будуць. У прыватнасці некранутай тэхнічнымі працамі застанецца батанічная частка парка за лебядзінай сажалкай. Зараз вырашаецца пытанне аб неабходнасці яшчэ і рамонту моста праз сажалку. Гамельчане ж да будучых незручнасцяў адносяцца з разуменнем. Главное, что не в летнее время, а так, если надо, значит надо. Если это приведет к лучшему, вот как мост ремонтируют, я уверен, что его прекрасно сделают, как всегда. Вообще, гомель-строители молодцы. Да. Но ничего, зато все будет хорошо. Да, Гомель украшается, красивым становится с каждым годом. Все, кто приезжают, вот мы с возрастом начинаем замечать красоту Гомеля, честно говоря. Да рэчы, прыгажосць гомельскага парка не пагоршыцца. На тэрыторыі шмат рэдкіх дрэў. Некаторыя віды пасажаныя яшчэ самім князем Паскевічам. Да зялёнага фонду ў нас ставіцца трапятліва. Будаўнікі абяцаюць, ні адно дрэва не пацерпіць. Усе насаджэнні ў зоне рызыкі будуць абнесены ахоўнымі агароджамі. Што да паркавых клумб, яны таксама ў вясну, як і заўсёды, расквітнеюць па раскладзе. Ірына Драбушэўская, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». Стартаваў 4-ты набор адукацыйнага праекта «Юнісмарт» для студэнтаў і працоўнай моладзі. Яго арганізуе Гомельская абласная арганізацыя грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Праект накіраваны на ўмацаванне грамадзянскай пазіцыі моладзі. Курс доўжыцца 9 месяцаў. За гэты час 50 слухачоў спасцігнуць асновы ідэалогіі беларускай дзяржавы, падрыхтоўкі праектаў і іх рэалізацыі, навучацца прамоўніцкаму мастацтву і навыкам публічных выступаў. Важное то, что мы будем их учить, как писать проекты, социальные проекты, с уклоном на регион, в котором они проживают, чтобы они смогли их реализовать в течение мая-апреля месяца. У завяршэнні адукацыйнага курса маладых людзей чакае імправізаваны экзамен, прэзентацыя і абарона распрацаваных праектаў. Гомельскі аблвыканкам запрашае прыняць удзел у конкурсе маладых вучоных і аўтараў эксперыментальных распрацовак. Спаборніцтва праводзіцца з мэтай развіцця творчай ініцыятывы і стымулявання навуковай дзейнасці. Удзел можна прыняць у 2 конкурсных раздзелах – прыродазнаўчыя і тэхнічныя навукі, а таксама грамадскія і гуманітарныя навукі. Да ўдзелу дапускаюцца кандыдаты навук і вучоныя без ступені, аўтары эксперыментальных распрацовак ва ўзросце да 35 гадоў. Работы павінны быць індывідуальнымі. Падрабязнасці на сайце аблвыканкама. Член Совета Рэспублікі, старшыня абласной арганізацыі Чырвонага крыжа Алла Смаляк правядзе прамую тэлефонную лінію. Звяртацца трэба са сваімі пытаннямі 30 кастрычніка. Прамая лінія працуе з 10 до 11 гадзін. Нумар для сувязі 80232 56 81 85. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Следственный комитет раскрыл подробности деятельности киллера из банды Морозова. Мужчина состоял в преступной группе с 1994 года и долгое время скрывался в Казахстане по поддельным документам. Преступник признан виновным в жестоких убийствах. В Гомеле он с участниками своей банды расправился с жителями Вильнюса. Также он причастен к убийству криминального авторитета. В результате перестрелки погибли 3 человека, в том числе годовалый ребенок. Обвиняемый сейчас находится под стражей. Следственный комитет Беларуси продолжает активно работать над раскрытием преступлений прошлых лет. В Будо-Кошелевском районе произошло смертельное ДТП. Водитель грузового автомобиля двигался по автодороге М5 со стороны Гомеля в направлении Минска. Вблизи деревни Наспа сбил пешехода, который шел по проезжей части, при этом не был обозначен световозвращающими элементами. От полученных телесных повреждений пешеход скончался на месте происшествия. 5 жителей региона поверили телефонным мошенникам и перевели деньги на чужие счета. Злоумышленники атаковали звонками речичанку и ее сына, а также мужчину и женщину из Гомеля. В сети аферистов попала и жительница Жлобина. Неизвестные выманивали личные данные, представляя сотрудниками банка, работниками Белпочты и руководителями различных организаций. Затем по сценарию появлялись и правоохранители. Чтобы обезопасить себя и свои сбережения, актеры в погонах убеждали потерпевших якобы задекларировать деньги. Поверив мошенникам, граждане лишались своих финансов. К злоумышленникам применена мера пресечения в виде заключения под стражу.
Житель Светлогорска под фейковыми аккаунтами в соцсетях выдавал себя за работника популярной онлайн-лотереи. В переписке он предлагал гарантированное получение денежных выигрышей, а также помощь в оформлении ставок в лотерее. Желающие получить приз перечисляли на его банковскую карточку денежные средства. От мошеннических действий пострадал 21 человек из Минска, Брестской, Витебской, Гомельской, Гродненской и Минской областей. Обманом мужчина завладел деньгами в сумме более 7,5 тысяч рублей. К обвиняемому применена мера пресечения в виде заключения под стражу. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Георгий Гурциев принес белорусской команде первую медаль чемпионата мира по тейквондо. Наш спортсмен стал призером весовой категории до 58 килограммов. В полуфинале Гурциев нанес поражение медалисту Олимпиады 2024 года азербайджанцу Гашиму Магомедову, но в решающем бою уступил Абылфазлу Занди из Ирана, став обладателем серебра. Всего планетарный форум собрал около 1000 спортсменов из 180 стран. Белорусская теннисистка Александра Соснович и россиянка Камила Рахимова стали полуфиналистками парного разряда турнира в Гонконге. В четвертьфинале белорусско-российский дуэт всего за 50 минут разгромил американо-японский тандем Сабрина Сантамария Моюка Учижима 6-1-6-0. Накануне в поединке первого раунда одиночного разряда Александра Соснович уступила 11-й ракетке планеты олимпийской чемпионке Белинде Бенчич из Швейцарии 3-6-4-6. Турнир в Гонконге завершится 2 ноября. Футболистки женской сборной Беларуси одержали вторую победу над командой Мальты в выездном спарринге. Накануне подопечные Вячеслава Григорова одолели своих соперниц с минимальным преимуществом 1-0. В конце первого тайма победный мяч забила Карина Ольховик. В первой встрече белоруски обыграли мальтийскую команду с сухим счетом 2-0. На 54-й минуте счет в матче открыла Анастасия Шлапакова, а в компенсированное время поединка Анастасия Шупо с пенальти установила окончательный результат. На 4 ноября намечена жеребьевка отборочного турнира женского чемпионата мира 2027 года. Сборная Беларуси начнет борьбу за пропуск на планетарный форум в Бразилии в Лиге С. В Рославле Смоленской области завершился межрегиональный открытый турнир по боксу. Воспитанники ГОЦОР единоборств завоевали 7 медалей, в том числе 2 высшей пробы. Золото у Константина Стрижака и Никиты Балащенко. Также на пьедестал поднимались Макар Журо, Денис Юрлов, Давид Янковский, а также Назар Хоменко и Надежда Николаева. Белорусские велогонщики взяли 4 медали на старте турнира в Москве. В первый день соревнований участники разыграли медали в 2 видах программы. Победу в женской гонке по очкам одержала Валерия Степанец. Третий результат показала Ангелина Солина. У мужчин белорус Александр Глова занял 2 место в ГИТе на 200 метров сходу. В этой же дисциплине среди юниорок Ангелина Шестак замкнула 3 лучших. Белорусские спортсмены завоевали 7 медалей на старте молодежного чемпионата мира по шашкам 64, который проходит в турецком Манавгате. В первый день турнира состоялись соревнования в молниеносной программе «Блице», по итогам которой наши спортсмены взяли 2 золотые, 1 серебряную и 4 бронзовые медали. Чемпионат мира в Турции продлится до 8 ноября. Далее шашисты разыграют медали в быстрой игре, рапиде и классической программе.